Прывітанне, мае даражэнькія! Я Ася Беларуска, вельмі радая бачыць вас у маёй чытальнай зале. Гэтым разам будзе аповед недалёкай будучыні пад назвай рассінхранізацыя, які складаецца з 3 частак. Сёння частка першая. Інспектарка падышла да дзвярэй і паклала руку на ручку. Як дзверы раптам адчыніліся, грукнуўшы яе па пальцах. Чорная кофта з капюшонам, насунутым на твар, наскочыла на яе, адпіхнула і кінулася на ўцёкі. Інспектарка Тэкля Анета Малевіч не разгубілася, усунула стакан з недапітай кавай у рукі практыканта і пабегла следам за злачынцам. Той, ці хутчэй тая, бо ростам і целаскладам нагадвала жанчына, быў вельмі шпаркі. Але і Тэкля ўмела бегаць хутка на вялізныя дыстанцыі. Ногі неслі яе па адным калідоры, па наступным, на лесвіцу, уніз на 2 паверхі, сэрца азартна грукала ў грудях. Нарэшце Тэкля Анета зловіць тога, не, тую, за якой палюе з панядзелка. Вядома ж, яшчэ ўчора інспектарка не ведала, каго шукае, бо ўсе злачынствы і дробязныя не падаваліся незвязанымі паміж сабой. Але сёння ўсё больш-менш склалася ў адзін ладны, добры, не надта ладны, але малюнак. Засталося толькі дагнаць уцякачку, а Тэкля ўжо пастараецца выцягнуць яе прызнанне і тлумачэнне. Інспектарка бегала і лікавала. Яна была ўпэўнена ў сваёй перамозе і, здаецца, упершыню за 3 гады ў інстытуце адчула сапраўдную асалоду ад сваёй працы. Інстытут, ці дакладней навуковы цэнтр, што складаецца з 2 шкляных карпусоў у 6 надземных паверхаў і хаваецца ў зямлю яшчэ на 8, быў пабудаваны пад Менскам гадоў 12 таму. Ён поўніцца светаччу навукі вялікімі, таленавітымі і разумнымі, але надта нуднымі на думку Тэклі людзьмі. Дактары, лябаранты, навуковыя асістэнты, практыканты, вынаходцы ўсе працуюць аддана і пад высокую ступеню сакрэтнасці. І хоць бы адзін раз нешта цікавае здарылася. Тэкля Анета толькі і ведала, што выпісвала ордэры на наведвальнікаў, інвестараў, якія выдзяляюць грошы на працу ўсе махіны і хочуць час ад часу бачыць будь-які вынік. Ваенных, што замаўляюць нешта звышсакрэтнае і вывозяць потым гэтае ў бліскучых скрынях. Замежных навукоўцаў і дэлегатаў навуковых канферэнцый, ды студэнтаў, якія мусілі стаць будучыняй беларускай навукі. Яна суправаджала іх, каб ніхто не заблудзіў куды не трэба і не згубіўся ў лабірынце калідораў і лесвіц Эшера першага Менскага навукова-даследчага і эксперыментальна-вытворчага інстытута. Акрамя гэтага інспектарка загадвала аддзелам аховы і раз на тыдзень рабіла дасканалы абход адміністрацыйных паверхаў і лабараторый зялёным і жоўтым узроўнем сакрэтнасці. На паверхі ад -5 да -8, якія мелі чырвоны ўзровень сакрэтнасці, уваход мела літаральна некалькі чалавек, у тым ліку і Тэкля Анета, але яе допуск значна абмяжоўваўся калідорамі ды лесвіцамі. Карацей кажучы, гэта была самая сумная і нудная штодзённая праца для Тэклі Анеты, якая дагэтуль даследавала сапраўдныя злачынствы. Інспектарку перавялі ў інстытут 3 гады таму пасля цяжкай траўмы, і жыццё быццам забылася на яе. Да гэтага тыдню шчодры панядзелак нібы запусціў чарду падзей, якія ніяк не вязаліся адна з адной. Тэкля не паспявала паглыбіцца ў адно здарэнне, як адбывалася наступнае, яшчэ менш зразумелае. Але цяпер інспектарка Тэкля Анета Малевіч пераследавала злачынцу. Не, ўсё ж гэта была жанчына, таму інспектарка бегла за злачынкай, і гэта была безумоўная перавага на яе карысць. Яны дабеглі да -5 паверху, куды ўвайсці можа толькі з дапамогай спецыяльнай карткі ключа. Злачынка прыціснула такую картку да сэнсара і дзверы адчыніліся. Тэкля дужа здзівілася, бо не чакала, што за дзіўнымі злачынствамі можа стаяць чалавек з чырвоным допускам. Інспектарка таксама прыціснула асабістую картку і пабегла далей. Яшчэ адзін просты калідор. Тут Тэкля амаль дагнала хуткія ногі, так яна называла ў подумках сваю ўцякачку. Але тая ўхілілася, нібы ведала, што Тэкля Анета працягнула да яе менавіта левую руку і павернула за рог. Інспектарка вылаялася і таксама завярнула, але трапіла ў пастку, спатыкнулася аб драбіну і ляснулася на падлогу. У дадатак, пакуль ляцела, зачапіла нейкія скрынкі, адна з якіх добра грукнула па галаве. На -5 паверсе манцёры заменьваюць усе камеры відэаназірання. І Тэкля Анета добра ведала пра гэта, бо сама 2 тыдні таму падпісвала дазвол на правядзенне работ. Па ўсім бачна, што ўцякачка не толькі мае доступ на чырвоныя паверхі, але і працуе тут, таму таксама ведала пра рамонт і драбіну кінула наўмысна. Гэты казус затрымаў інспектарку на добрых 20 секунд. Незважаючы на боль у каленцы, Тэкля Анета паімчала далей і за чарговым рогам успела заўважыць, як злачынка забягае ў нейкую лабараторыю. Інспектарка сціснула кулакі, сабрала ўсю моц, якая яшчэ ў ёй была, і паспела праскочыць у дзверы, якія павольна зачыняліся. Яна апынулася ў прасторным пакоі з камп'ютарамі ўздоўж сцяны і вялізнай устаноўкай пасярэдзіне, якая нагадвала
вельмі ускладнёную рамку металашукальніка. Злачынка гэта сапраўды была жанчына, бо капюшон нарэшце апаў, адкрыўшы галаву з чорным валоссем, заплеценым у доўгую касу. Шпорхалася перад устаноўкай. Яна ляпнула вечкам металічнага куфра, таксама прыстасаванага да рамкі, і тая загарэлася яркім зялёным святлом. «Стой на месцы!» – крыкнула інспектарка і пацягнулася рукой да шокера. Але жанчына яе ігнаравала, нават не агледзелася, накінула капюшон на галаву і прыгнула ў рамку у яскравае зялёнае святло. І знікла. Устаноўка яшчэ гула, але больш не ззяла. Тэкля падышла бліжэй, абышла ўстаноўку. Не, нікога. «Інспектарка Малевіч», – пачуўся непрыемны голас за спінай. Тэклянета павярнулася і ўбачыла мужчыну на парозе лабараторыі. Высокі, жылісты, немалады, з крыху пажаўцелым тварам. Навукоўцы гэтак шмат працуюць, што святла белага не бачаць. Інспектарка запытліва глядзела на мужчыну. «Мяне завуць доктар Данель Румо», – праставіўся мужчына ўсё тым жа скрыпучым голасам. Быццам у яго былі металічныя звязкі, што скрыгыталі, як непадмазаны механізм. «Гэта мая лабараторыя», – дадаў доктар. «Што робіце тут вы?» Тэклянета ўсё яшчэ цяжка дыхала пасля пагоні. Яна выняла насоўку і прамакнула ўспацелы твар. «Як вы, доктар Румо, патлумачыце, што моя ўцякачка забегла ў вашу лабараторыю, але раптам знікла ў нейкім загадкавым зялёным святле?» – пытала інспектарка і паказала на рамку. Доктар перавёў абыякавы позірк на ўстаноўку. Тонкія бровы на імгненне падскочылі і хутка вярнуліся на сваё месца. Павольна рухаючыся, ён наблізіўся да рамкі, агледзеў яе, абышоў вакол. Спыніўся насупраць Тэклі і сказаў: «Яна не можа гарэць зялёным. Гэта не прадугледжана. Я ведаю, што я бачыла». Ціха заўважыла інспектарка. «А я кажу, што ведаю я». І потым. Глыбока пасаджаныя вочы доктара, не міргаючы, глядзелі на Тэклю, але не бачылі яе. Румо замысліўся і некалькі секунд маўчаў. «І як вы сказалі, уцякачка знікла?» Упершыню Тэкля убачыла, як жоўты сухі твар доктара ажывіўся. Румо задумліва нахіліў галаву і рукой учапіўся за голенае падбароддзе. Праз некалькі доўгіх хвілін, на працягу якіх інспектарка не зводзіла вачэй з доктара, ён спытаў: «Вы ўпэўнены, што нехта, каго вы пераследавалі, забег сюды, а потым знік?» «Яна забегла, нешта рабіла вось з гэтым куфрам», – Тэкля паказала далонню, зачыніла яго і знікла. Доктар паглядзеў на куфр, падышоў і падняў вечка. Унутры куфра на паверсе бачылася празрыстая платформа з пазамі, у якія былі ўсталяваны шкляныя капсуль з блакітным газам. Ніжэй платформы знаходзіліся шматлікія трубкі і драты, якія ўсе разам выходзілі па каналах і злучаліся з рамкай. «Што яна магла зрабіць, ваша ўцякачка?» – спытаў Румо, зноў мацаючы падбароддзе. Доўгім позіркам, не міргаючы, мужчына глядзеў на правы капсуль. «Вы мне скажыце, для чаго прызначаная ваша устаноўка?» – спытала інспектарка. «Чырвоны ўзровень», – проста кінуў доктар і апусціў вечка. «Не маю дазволу распавядаць». Тэкля нахмурыла бровы. Цяпер яна адносілася да Румо з падазрэннем. Як гэта зручна, падумалася ёй, прыкрывацца сакрэтнасцю, калі пытанне ідзе пра пошук злачынкі. «Капсулі ў тым куфары», – пачала інспектарка, але доктар яе перапыніў. «Чырвоны ўзровень». Абыякавы твар глядзеў на Тэклю стомленымі вачыма. «Жорсткая заслона», – падумалася жанчыне, але і не такіх адчынялі. «Я ведаю, што гэта капсулі са сваткаваным дайтэрыем, якія выкарыстоўваюцца ў якасці паліва», – інспектарка усміхнулася куточкамі вуснаў. «Я хацела сказаць вам, што ўцякачка бегла з 12-й лабараторыі на мінус 3-м паверсе, з той, у якой вырабляюць такія капсулі. Чаму яна была там? І навошта ёй было бегчы сюды?» «Гэтага я не ведаю», – адказаў доктар. «Тут можна схавацца?» Тэкля пільна сачыла за докторам. Той не адказаў, а раптам задумаўся і зноў узяўся за бараду. «Раніцу панядзелка. Як заўсёды я прыйшоў у сваю лабараторыю, але капсуль выявіўся разбіты». Доктар прайшоў да свайго стала, схапіў вядзерца для смецця і прынес да Тэклі. «Бачыце, шкло і дагэтуль у мяне. Ён разбіўся? Мне невядомая прычына. У мінулую пятніцу мы з тэхнікамі правялі серыю паспяховых эксперыментаў. Капсуль быў цэлы. Што вы рабілі далей?» Запрасіў падрыхтаваць для мяне новы такі капсуль. Практыкант лабараторыю, якую вы згадалі, паабяцаў скончыць да канца тыдня. Увечары я паляцеў у Мюнхен на канферэнцыю, адкуль вярнуўся толькі ўчора ноччу. То бок новы капсуль вы ўжо атрымалі? Удакладніла Тэкля, углядаючыся ў звыш спакойны твар доктара Румо. Ён паказаў далонню на куфр. «Як бачыце». Інспектарка некалькі секунд глядзела на зачынены куфр з 2 капсулямі. Ужо ёй падалося, што ўцякачка нешта рабіла там. «Вы не адзін працуеце ў лабараторыі?» – спытала Тэкля. «Каманда тэхнікаў прыходзіць 2-3 разы на тыдзень, калі мы праводзім эксперымент. Сярод іх ёсць жанчына, невысокая, чорныя валасы», –
працягвала Тэкля. Жанчыны ёсць, але можа у вас ёсць здымак? Пакуль не. Тэкля падумала пра камеры назірання. Калідоры яны не працуюць яшчэ, бо іх толькі ўсталёўваюць, але на лесвіцы ды ў лабараторыі, з якой уцякала злачынка, камеры працуюць. Пэўна, можна будзе дастаць адтуль свой той відарыс. Са здымкам вярнусь да вас пазней. Рума выставіў перад сабой далонь для поціску. Інспектарка па сваёй звычцы працягнула левую руку, на якой толькі зараз заўважыла драпіну і кроў. Доктар усхвалявана паглядзеў на невялічкую рану інспектаркі і, змяніўшы руку на левую, вельмі няўклюдна паціснуў толькі пальцы. Хібы прафесіі, усміхнулася Тэкля да Нелі Румо. Не развітваюся. Тэкля Анета паднялася на земную частку інстытута і наведала медпункт. Лекарка апрацавала яе рану, паглядзела калена і прымусіла прайсці грунтоўны агляд. Мне ўжо паведамілі, што вы моцна ўдарыліся, спадарыня Малевіч. А з траўмай галавы не жартуюць. Лекарка Шыбека выглядала няўмольна. Як хутка разносяцца чуткі па інстытуце, падумала Тэкля і паслухмяна палезла ў трубу сканера. Пакуль камп'ютар вывучаў яе галаву, інспектарка перабірала ў памяці нескладны ланцуг падзей. З чаго ўсё пачалося? Выбух на складзе з хімічнымі рэчывамі на -4 паверсе ў панядзелак. Увесь дзень Тэкля апытвала працаўнікоў з усіх хімічных лабараторый і ўвечары высветлілася, што са склада прапала нейкая драбяза, крыху магніевай стружкі і некалькі мілілітраў сялянай кіслаты. Лічы, што нічога, бо, як сказала доктарка адной з лабараторый, можна спісаць на натуральнае выпарэнне. А дзверы склада адчыніліся самі, бо спрацавала сістэма пажарнай бяспекі. Хутчэй за ўсё праз кароткае замыканне ў электраправодцы. І на пачатку інспектарка прыйшла да выніку, што здарэнне было выпадковым. Да і па камерах нікога не знайшла. І толькі дзякуючы сваёй уважлівасці вынайшла, што на запісу былі выдалены некалькі секунд. Дарэчы, вельмі акуратна, быццам працаваў нехта ўмелы. Вось гэта ўжо сапраўднае злачынства. Апроч того, адсюль вынікае, што на хімічным складзе ўсё ж нехта быў. Наступны дзень Тэкля Анета дапытвала ўсіх падначаленых ахоўнікаў, бо доступ да архіваў з камеру ёсць толькі ў іх. Свядомыя і разумныя, яны шчыра кляліся, што нічога з запісамі не рабілі. Тэкля паверыла ім. Выклікала ўсіх супрацоўнікаў аховы з водпускаў і выхадных і ўзмацніла патрулі паверхаў, асабліва ў начныя часы. Рэшту вечара аўторка і ўсю ноч інспектарка праглядала запісы з іншых паверхаў. Яна не спадзявалася ўбачыць злачынцу, той быў вельмі акуратны і старанны, таму выдаліў сябе адусюль, але Тэкля хацела знайсці, куды ён накіраваўся ад хімічнага складу. Аднак пасля лесвіц паміж -4 і -3 паверхамі вельмі шмат камер, таму праглядзець усе запісы зойме безліч часу. Інспектарка даручыла гэта сваім падначаленым, а сама вырашыла падлічыць, з якой хуткасцю рухаўся злачынца. Так ці інакш гэта дасць нейкае ўяўленне фізічных характарыстык чалавека, такіх як рост, целасклад і пол, і будзе зразумела, каго неабходна шукаць. Але геніяльная ідэя сябе не апраўдала, бо на некаторых прамежках злачынца рухаўся хутка, а на іншых больш спакойна. Як бы інспектарка не вылічвала, адназначнага выніку не атрымала. А 7 раніцы Тэкля Анета стомлена пацірала вочы, калі яе раптоўна выклікалі ў сталовую. У кухні, калі кухары прыйшлі на працу, іх чакала бязладдзе. «Я асабіста сачу за тым, каб увечары маі працаўнікі ўсё намывалі і парадкавалі», казаў шэф Станюта. «Таму я ўпэўнена, што нехта ўночы прабраўся і ўчыніў тут такое нахабства». Вочы шэфа палалі праведным гневам. «Мне не шкада, што хтосьці вырашыў прыгатаваць сабе вячэру, але чаму б не памыць за ўсё за сабой? Глядзіце, інспектарка Малевіч, колькі тут тлуста паўсюль, шкарлупіны гэтыя, крошкі, смецце і бруд». Тэкля Анета пачакала, калі той крыху супакоіцца і спытала: «Можа, штось прапала, штосьці цэннае?» «Толькі некалькі яек і луста хлеба», адказала намесніца шэфа. Тэкля паглядзела на шкарлупіны. Яйкі не прапалі, яны былі прыгатаваныя. «І яшчэ слоек з персікавым сочывам», дадала жанчына. Інспектарка усміхнулася. Яна таксама любіць персікавае сочыва, і калі яго дадаюць у меню, абавязкова пасля абеду замаўляе порцыю з булачкай ды кавай. «Вам, можа, падаецца гэта смешным», абразіўся шэф, «што нейкія кухары скардзяцца на бязладдзе. Пэўна, у вашай працы гэта дробязь, на якую вы нават не звернеце сваёй увагі. Але вы зразумейце, калі ласка, не трэба», спыніла яго Тэкля Анета, выставіўшы перад сабой далонь. «Лепш адкажыце, у якой гадзіне зачыняецца кухня і сталовая». «Сталовая не зачыняецца, вы ж ведаеце». Танюта паглядзеў на інспектарку з новай хваляй абурэння. «У інстытуце шмат хто працуе па начах. Таму мы пакідаем у халадзільніку сталовай гатовыя стравы і лусцікі. Усе ведаюць пра гэтае». Шэф пакрысе пераходзіў на крык. «А кухню?» – перапыніла яго Тэкля. «А кухню мы зачыняем о 7:00», – нечакана спакойна адказаў Станюта. «Ёсць 3 ключа – у мяне, у маёй намесніцы і рэзервовы на пасту аховы». Інспектарка задумліва сунула бровы. Чаму пустое на першы погляд здарэнне зноў упіраецца ў ахову? «Калісьці нешта падобнае адбывалася ў вас?» – спытала яна пад канец.
Шэф паматаў галавой. Не адбывалася. Тэкля паспяшыла ў свой кабінет. Яна хацела па камерах адшукаць таго, хто мог узяць ключ з паста, прабрацца ў кухню і зрабіць сабе паўночную вячэру, але на шляху яе затрымлівалі супрацоўнікі інстытута. З розных лабараторый і ніяк не звязаныя між сабой яны скардзіліся на раптоўнае знікненне асабістых рэчаў, як прыкладам рушнік, дэзодорант, пакунак з печывам, нагавіцы, цукеркі, мужчынская чорная кофта з капюшонам, кішэнны ліхтарык і іншая драбяза. Заўсёды думала, што ў нас у інстытуце працуюць сумленныя людзі, жаласліва ўздыхала доктарка біялогіі. Мы нават асабістыя шафы не зачыняем, бо давяраем адно аднаму, як сабе. Не памятаю, каб хоць калі ў нас адбываліся крадзяжы. Смех! Гарланіў лабарант з кафедры практычнай фізікі. Не ў рэчах справа, кінуў хтосьці з натоўпу. Вядома ж, адазваліся навукоўцы хорам. Справа ў самім факце, што нехта ўзяў і пакраў незачыненыя рэчы. Яшчэ падаецца, нібы хтосьці пасяліўся ў раздзявальні. Свісцячым шэпатам прамовіла доктарка. Вы гэта таксама заўважылі? Спытаў яе лабарант. Я думаў, што мне верзецца толькі. Так, падалі галасы астатні. Нехта нахабна жыве ў раздзявальні ў зачыненай кабінцы душа. Ды яшчэ і смецце пакідае. Інспектарка паспрабавала супакоіць навукоўцаў, папрасіла напісаць падрабязныя спісы, у каго што знікла, ды даслаць ёй на пошту. Яна паабяцала абавязкова ўсё праверыць і пакінула незадаволены натоўп. Крадзеж асабістых рэчаў сур'ёзнае правапарушэнне, думала Тэкля Анэта, і гэтым неабходна заняцца. Але каб нехта жыў у душовой кабінцы, добра, сказала сабе інспектарка, таксама праверу, але ўсё паслядоўна. У кабінет Тэкля вярнулася толькі апоўдні, і тут яе чакала яшчэ адно здзіўленне. На маленькай канапцы засталіся ўмяціны. Дэкаратыўныя падушачкі ляжалі раскіданыя, адна нават упала на падлогу. Тэкля Анэта не любіла тая канапу. Жорсткая, няўтульная, колер яшчэ такі жоўта-карычневы, аж вочы баляць глядзець на яе. Канапа ў кабінеце засталася яшчэ ад папярэдняга інспектара. Тэкля ніколі не карысталася ёй, і нават наведвальнікі звычайна сядзіліся ў крэсла насупраць стала. А тут відавочна, што на канапцы нехта паваляўся. І гэта ўсяго за 2 ці 3 гадзіны, якія інспектарка адсутнічала, што ж яшчэ магло адбыцца ў кабінеце за гэты час. Тэкля пачала перабіраць шафы, палічкі, шуфляды ў стале. Знікла пачатая плітка чорнага шакаляду і самая балючая электронная кніжка са зручным экранам без падсвятлення і з функцыяй нататніка. Каму могла спатрэбіцца як кніжка? І хто ўвогуле мог зайсці ў кабінет інспектаркі? Ці не той, хто выдаляе сабе запісаў? Тэкля Анэта кінулася да камп'ютара. Яна старанна праглядзела файлы кухонных відэакамер, якія ўжо былі рупліва падчышчаны злачынцам. Ён зноў апярэдзіў яе, выдаліў факт свайго знаходжання ў кухні, у калідорах, ды ўвогуле ў інстытуце. І самым нахабным чынам, каб не апынуцца на камерах, сыходзячы з кабінета інспектаркі, адключыў іх увогуле. Да позняй ночы Тэкля распісвала ўсе здарэнні і месцы, дзе яны адбыліся, каб знайсці будь-якую сувязь. Склала спіс працаўнікоў, якія даслалі скаргі на почту і спіс рэчаў, што былі пакрадзены. Пералічыла камеры, з якіх былі выдалены запісы і суаднесла іх з месцамі інстытута. І зноў паспрабавала падлічыць хуткасць злачынцы і адшукаць, куды ён мог накіроўвацца, калі выйшаў з яе кабінета. Выявіла яшчэ некалькі адключаных камер на першым паверсе, у некалькіх ліфтах і на лесвіцах. Але сувязі паміж імі ніякай не было. Злачынца зрабіў гэта наўмысна, каб заблытаць сляды. Калі галава інспектаркі больш не вытрымала і моцна разбалелася, яна кінула стос папера з блок схемамі, зачыніла кабінет і паехала дамоў. Раніцай чацвяргу, то бок сёння, я чакаў чарговы сюрпрыз. Пасля ночы трызнення і цяжкага сну Тэкля Анэта праспала амаль да 9 гадзіны. Яна праляцела па шашы з Менску да інстытута без коркаў, узяла сабе каву ў вулічнай кавярні і а палове на 11 больш-менш у добрым настрою чакала ліфт. Аднекуль з'явіўся малады хлопец, шырока усміхнуўся і радасна абвясціў. Як і казаў, скончылі а 10. Хадзем, паглядзіце капсуль. Інспектарка моўчкі ўглядалася ў незнаёмы твар. Хлопец глядзеў Тэклі проста ў вочы. Ён быццам чакаў, што яна ўспомніць яго і зразумее запрашэнне паглядзець нейкі там капсуль. Не дачакаўшыся, хлопец сказаў: «Я практыкант з 12-й лабараторыі, Йозеф». Ён пачакаў яшчэ і дадаў: «Сёння ў раніцы вы прыходзілі да мяне ў лабараторыю. Пыталіся пра капсуль і прасілі паведаміць, калі ён будзе гатовы». Тэкля канчаткова разгубілася. Наколькі я памятаю, насупіўшыся, прамовіла яна, у раніцы я спала. Можа, я ўжо пачала хадзіць у сне? Йозеф засмяяўся, бо падумаў, што інспектарка жартуе, але потым схамянуўся. Неяк ненатуральна дрыгануўся і адступіў на крок. «Інспектарка Малевіч, можа, вы ўсё ж паглядзіце?» Няўпэўнена прагучаў ягоны голас. «Вы настойліва прасілі сустрэць вас і прывесці ў лабараторыю, таму я... Прабачце, але я не разумею.
Практыкант заўважна расхваляваўся і замаўчаў, нешта абдумваючы. Не выбачайцеся, паспяшыла Тэкля супакоіць практыканта. Вы ні ў чым не вінаваты. Папросту нешта адбываецца, нешта незразумелае. Інспектарка стомлена ўздыхнула. Хадземце ў вашу лабараторыю. Дарэчы, а чым вы займаецеся? Йозеф памедліў крыху, пажаваў вусны і няўпэўнена прамовіў. Я практыкант, я пакуль толькі навучаюся. Хлопец спыніўся і з надзеяй паглядзеў на інспектарку, нібы спадзяваючыся, што яна ўспомніць усё тое, што Йозеф ёй казаў. А калі? Дзівосы нейкія. Яны выклікалі ліфт, які рухаецца толькі па падземных паверхах, спусціліся на -3 і рухаліся па доўгім калідоры. І ў лабараторыі выконваюць педзамовы для ўсяго інстытуту, працягваў Йозеф. Капсулі са звадкаваннем дайтэry могуць быць розных памераў. Той, пра якой вы пыталіся ў раніцы, мужчына кінуў кароткі позірк на Тэклю, памяўся, кашлянуў, працягнуў. Мае 4,5 дюйма ў даўжыні і дюйм з паловай у сячэнні. Вялічкі як далонь, інспектарка выставіла перад сабой руку, Йозеф паківаў. Загартаванае шкло вельмі моцнае, вытрымлівае ціск. Я вас перапыню, але ці можна вам гэта распавядаць? Агульныя веды, адмахнуўся практыкант. Тады давайце карацей. Якое прызначэнне гэтых капсуляў? Нецярпліва спытала Тэкля Анета. А гэтага не ведае ніхто, акрамя тых, хто замаўляе капсулі з дайтэрыем. Чамусьці шэптам адказаў Йозеф. Тэкля насупілася і спытала практыканта. Дайтерый гэта ж цяжкі вадарод, так? Той пацвердзіў. А звадкаваны дайтерый па сутнасці з'яўляецца палівам. Не зусім. Капсулі яшчэ праходзіць адзін сакрэтны этап, які між сабой мы называем варкай. Йозеф зноў паглядзеў на інспектарку так, быццам яна мусіць нешта ўспомніць, але потым працягнуў. І ўжо пасля капсулі выкарыстоўваюцца як паліва. Яны наблізіліся да 12-й лабараторыі. Тэкля падышла да дзвярэй і паклала руку на ручку. Як дзверы раптам адчыніліся, грукнуўшы яе па пальцах, чорная кофта з капюшонам, насунутым на твар, наскочыла на яе, адпіхнула і кінулася на ўцёкі. Тэкля не разгубілася, усунула стакан з недапітай кавай у рукі практыканта і пабегла следам. Лекарка Шыбека адключыла сканер і паведаміла, што з галавой у Тэклі ўсё добра. «Пачакай!» – пазвала яна інспектару, калі тая ўжо стаяла ў дзвярах. Шыбека насунулася на яе, пухлыя гарачыя пальцы схапілі Тэкліну левую руку і хуткімі ўпэўненымі рухамі наляпілі пластыр на драпіну. «Каб не палохала нікога сваім адкрытым мясам!» – пажартавала лекарка і вярнулася за свой стол. Тэкля Анета выйшла з кабінета на ватных нагах і прытулілася да сцяны. Яе нібы навальніцай аглушыла. Тэкля глядзела на пластыр і здзіўлялася, як магла яна забыцца на яго. Адзіная і галоўная уліка, якая даказвала, што ў выбуху на хімічным складзе ўдзельнічаў чалавек, пластыр з падсушанай кропелькай крыві на адваротным баку. Такі ж самы пластыр, які цяпер быў на руцэ інспектаркі.